два чалавекі загінулі ў ДТЗ ў нясвісцкім раёне падчас вымушанага спынення ў паласе разгону на трасе м1 Вадзіитель Страена не пераканаўся ў адсутнасці іншых машы выйшаў з аўто. Ён трапіў пад кула аўтобуса псажыра машыны паспрабавалі аказаць першую дапамогу пацярпеламу, але адзін з іх таксама трапіў пад колы наступнага аўтамабіля У выніку абодва машыну загінулі. Вядома, што ніхто ў цёмны час сутак не быў пазначаны святлоадбівнымі элементамі яшчэ адно ДТЗ са смяротным зыходам у смылявецкім раёне там вадзітль Фуры збіў велоссіпедзіста, які рухаўся у тым жа напрамку. Аварыя начасце без ахвярстння адбылася ў Ммінску, на скрыжаванні праспекта дзяржынскага і вуліцы розы Люксембург вадзіительль Рно падрэзаў тралейбус, спррабуючы павярнуць направа з другой паласы. У выніку адбылося сутыкнення, траўму атрымала адна з пасажырак тралейбуса.